Пляцоўка для пітанка на Набярэжнай з'явілася 4 гады таму. Трэба адзначыць, выканана па ўсім стандартам. Ініцыятарам стварэння і правядзення турніру выступае адкрытае акцыянернае таварыства «Брэсцкі лікёра-гарэлачны завод «Белалка». Руководство завода и генеральный директор Романовский Александр Владимирович поддержал нас вот в этом плане. И сегодня Брэсцкі ликеро-водочный завод, он принимает активное участие в развитии этих видов спорта. Кроме того, что это площадка, это, по сути дела, сделано и построено именно заводом. Мы просто спонсируем эту площадку для жителей микрорайона и для любителей этого нового вида спорта. І вось 4-й год запар першая і адзіная ў горадзе пляцоўка дзеля гульні ў пітанк збірае аматараў добрага спартыўнага адпачынку. Гэты турнір своеасаблівы падарунак брэстаўчанам на дзень горада. Радзімай пітанка з'яўляецца Праванс, горад на поўдні Францыі. Гульня дэмакратычная. Паспрабаваць сабе ў ёй можа кожны. У незалежнасці ад узросту, сацыяльнага статусу і нават месцазнаходжання, будь вы ў лесе альбо на дачы. Камплект шароў і роўная пляцоўка – гэта ўсё, што вам патрэбна. Правила очень простые, буквально за 5 минут изучаются. Вот в этом, собственно говоря, и прелесть этой игры. Она очень простая, очень азартная и очень универсальная. Так і ёсць. Правілы на першы погляд сапраўды простыя. Неабходна дакінуць металлічны шар як мага бліжэй да кашанета, маленькага драўлянага шарыка. В Бресте есть «Белалка», есть эта площадка, поэтому приглашаем всех брестчан, гостей приезжать на эту площадку. Всегда можно позвонить, на стендах есть контактные телефоны. Можно позвонить, мы поможем в организации вашего отдыха, поиграть в пітанк, побросать шары. Всегда это доступно. Самое главное, что очень интересно и азартно. Усяго ў турніры ўдзельнічае 12 каманд, у складзе якіх супрацоўнікі брэсцкіх прадпрыемстваў «Савушкін прадукт», «Санта-Брэмар», «Скаладром», «Вяршыня». Супрацоўнікі тэлерадыёкампаніі «Брэст» таксама вырашылі паспрабаваць свае сілы ў новай для іх спартыўнай галіне. Игра интересная, на самом деле она еще не очень распространена, и в этом ее какой-то такой свой особый шарм есть. То есть разобраться в ней, понять, как это все работает, как устроена стратегия, тактика, вот это все вот мы сейчас постигаем, собственно. Ну, думаю, какие-то результаты постараемся показать. Дарэчы, сёлета прымаюць удзел і 2 мінскія каманды, але трэба адзначыць, гуляюць яны па-за турнірам. У кожнай камандзе па 3 удзельніка, так званыя трыплеты. Лік ідзе да 13 ачкоў. Пазмагацца за першае месца ў фінале выйшлі 2 каманды – «Санта-Брэмар» і «Філ-ТВ». У выніку фартуна ўсё ж таки перайшла да каманды «Санта-Брэмар». Все команды показали интересную игру. Кто-то только начал, видно, кто-то уже профессионально занимается. В общем, было интересно и местами тяжело. Мы начали заниматься, когда возник этот турнир. Спасибо «Белалка». И 2 года мы уже, даже больше, чем 2 года, практикуем игру в пітанк. Другое месца ў «Філ-ТВ» і замкнула тройку лепшых каманда аматараў. Усе ўдзельнікі атрымалі дыпломы і падарункі ад генеральнага партнёра брэсцкага лікёра-гарэлачнага завода «Белалка». Ну і, канешне, напрыканцы традыцыйнае фота.